Я не работаю, я наслаждаюсь. Каждый день я пишу холсты неистово. Так, наверное, Богу надо. Я кладу на чистое поле любви своей роскошь чувств, восторгов, громады. Пад ліхтарамі тэлефонаў і камеры менавіта такім чынам самая эпатажная мастачка Брэшчыны адкрыла сваю выставу. Прычым адбылося гэта зусім выпадкова. За некалькі хвілін да пачатку прапала электрычнасць. Але што гаварыць, у незвычайных людзей усё само па сабе адбываецца незвычайна. У экспазіцыі каля 40 палотнаў, яркія, своеасаблівыя і непаўторныя, аўтарскія вершы і іх назвы. Это мое счастье. Как создается счастье? Каждое утро я встаю, вместо зарядки я ставлю холст и начинаю двигаться на холсте руками, ногами, глазами. Все, что у меня есть, я пишу картину. Я наслаждаюсь. Вдохновения не надо. Сама жизнь есть вдохновение. Осталось только красочки собрать и бросить их огненно на холст. У дзень не менш за 10 работ. Зараз у скарбонцы мастачкі больш за 100 тысяч. З творчасцю Наталі Чарнагаловай знаёмай за межамі Беларусі. Яе карціны ёсць як у прыватных калекцыях, так і ў дзяржаўных галерэях. Выстава працягнецца да 15 сакавіка ў Брэсце па адрасе Астроўскага, 12. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».